Калі я буду паміраць і рабіцца дакучным целам, а я хачу, каб гэта было не хутка, таму я цяпер хачу жыць жыццём аднаму мне зразумелым, жыццём уласцівым толькі мне аднаму. Бачыць, як сонца смяецца на брудным акне, акунаць сваё цела ў халоднае лонне рэчак, плысці на моры ў рыбачым чаўне, хадзіць па полі сярод снатлівых грэчак. Я хачу спатыкаць сяброў і таварышак, маладых і сталых, хачу даверлівых жаночых пацалункаў і моцных поціскаў мужчынскіх рук, каб адчуванне жыцця ніколі мяне не пакідала, поўнае і шматкаляровае, як вясёлкавы паўкруг. Я хачу наведаць аграмадныя гарады, далёкія краіны з мовамі чужымі. Я хачу, каб свет, паветра, сухазем'я і вады жыў, дрыжаў у кожнай самай дробнай маёй жыле, каб мяне